Здравствуйте, дорогие друзья! Прывітанне! Когда хочется впечатлений, но совсем немного свободного времени, то волей-неволей присматриваешься к небольшим населенным пунктам, которые находятся недалеко от Витебска. І сёння мы наведаем Шумілінскі раён. І як і ў кожным кутку нашай цудоўнай вобласці, тут таксама ёсць нешта самае-самае. І мы сёння пабачым самы вялікі камень у Беларусі і традыцыйна, як заўжды, наведаем дом рамёстваў і пацілкуемся нечым смачным. А еще нас ждет сегодня настоящая победа и даже археологическая удача. Ну, ўсё гэта адбудзецца пры умове, што ветер не аднясе нас у нейкі іншы раён. Погодка-то шепчет. Поехали. Сёння нашым экскурсаводам будзе дырэктар Шумілінскага гісторыка-краязнаўчага музея Светлана Иванова. Светлана, прывітанне. Здрасте. Здравствуйте. Несмотря на то, что добирались мы на машине, все равно оказались у железнодорожной станции. Почему так произошло, Светлана? Почему мы здесь начинаем нашу экскурсию? Ну, вы знаете, хочется отметить прежде всего, что это самая на сегодняшний день организация, которая уже бесперебойно работает 158 лет. Мгм. Да, Привозит, увозит. привозит, увозит. И как, І пасажыраў, і грузы. да, и как говорит наш местный краевед Виктор Васильевич Улютенко, это место встреч и расставаний. Поэтому, наверное, и мы начали наше знакомство с нашей такой достопримечательности. Наш вокзал железнодорожный считается одним из старейших вокзалов, потому что его работа началась в 1866 году, когда проследовал первый шипящий паровоз с тремя вагонами от Полоцка до Витебска. Але я ведаю, што тады станцыя называлась не Шуміліна, а Сіроціна. Да, на самом деле это так. Изначально, хотя сама деревушка, которая примыкала к вокзалу, называлась Шумилина, но железнодорожную станцию назвали Сиротино. Наверное, потому что самый крупный населенный пункт административный находился, не так, скажем, далеко от железнодорожной станции и носил он название Сиротино. И до 1962 года наша железнодорожная станция носила название Сиротино, хотя уже административно располагалась в Шумилино. Ну, а потым, відаць, знатна пашумелі, таму і назва з'явілася Шуміліна. Распавядзіце, гэта традыцыйнае наше пытанне заўжды пра назву населенага пункта, які мы наведваем. І пра Шуміліна я ведаю, што ёсць некалькі версій. Вам якая больш з іх падабаецца, але агучце нам усе. Одна из легенд, самая распространенная до последнего времени, которая даже вошла в книгу «Память», нам рассказывала о том, что во время войны с французами якобы тут, на нашей территории, в одном из лесов случилась засада, которую устроили местные жители и партизаны, и дождавшись французских воинов, завязали с ними бой. И настолько этот бой был Шумный. шумный, да, и так он долго продолжался, что потом уже впоследствии, разбив, кстати, отряд французов, среди местного населения стали говорить, что вот какой был шумный бой, а то место, где проходил этот бой, назвали шумным селом изначально. А потом так уже до наших дней дошло, что место стали называть Шумилино. А вторая версия, потому что здесь насыщенная клубная жизнь, здесь сюда нужно приезжать за громкой музыкой, весельем. Наверное, имеет место быть и Ваня, и ваше объяснение, потому что вторая версия объясняет название происхождения Шумилина таким образом, что якобы тут, на этой территории, первым, скажем, первопоселенцем был некий Шумил, да, и у него в одних даже якобы в архивных источниках это место называлось Шумиловым Шары, то есть человек, который владел этим местом, да, болотистым Шумиловым Шары, был Шумил, и был он на самом деле, как, якобы говорят, что был шумным, веселым, любил покутить. поспорить, да, покутить, сидя в корчме, и от этого, возможно, тоже произошло наше название Шумилино. Але я ведаю яшчэ, што тут часам здараецца прыемны вельмі шум, бо Шуміліна ўваходзіць склад ці ў нейкую пяцёрку самых салаўіных гарадоў Беларусі. Да, с 2007 года у нас мы получили такой статус. А до этого Соловьев не было. А до этого нет, просто не проводил никто, скажем так, прослушивание. Вот. И действительно, с 2007 года нам присвоили статус негласной столицы, значит, Соловьиного городка. И знаете, надо отметить, ну вот мы так посчитали, что у нас на каждый четвертый гектар действительно у нас в Шумильно будет поющим, потому что будет приходиться одна особь. Ну, гэта мы яшчэ праверым сёння, будзем вымяраць. Куды мы зараз ідзем? А сейчас, конечно же, я вас приглашаю в то место, где хранится история нашего райцентра и нашего района, в наш Шумилинский историко-краеведческий музей. С удовольствием. Тым больш я ведаю, што там нас чакаюць вельмі цікавыя людзі. Ну вот мы и в Шумилинском историко-краеведческом музее. Кто нас здесь встречает? А это Денис Юрчак, кандидат исторических наук, доцент и главный специалист управления культуры Витебского облисполкома. Ну, действительно, Денис, как рыба в воде здесь. Музей очень, очень знакомый вам. Ну, прыйшлося папрацаваць над стварэннем гэтай экспазіцыі напярэдадні дажынак, калі яны праводзіліся ў Шумілінскім раёне, і тут добра прадстаўлены якраз старажытны перыяд Шуміліншчыны, не толькі Шуміліншчыны, можна казаць і пра Віцебшчыну цалкам. То есть вот это своими руками? Ну, вось гэта курган, зроблены па ўспамінах, але зроблены сапраўды сваімі рукамі. Тут мы бачым класічны курган у разрэзе. Звычайна якраз спецыялісты, калі археолагі даследуюць, яны так і праводзяць раскопкі, своеасаблівы крыж. Як торцік. Ну, кавалачак. Дзеля таго, каб можна было бачыць розныя слаі, як гэта ўсё адбывалася, наслаенне, якраз і капаюць адпаведнымі метадамі. Вось мы бачым зверху грунт, знізу ідзе класічны пясчаны насып. Дарэчы, тут курган прадстаўлены, у кургане могуць быць пахаванні як інгумацыя, у такім выпадку тут павінны былі быць косткі. Косткі могуць быць дзе заўгодна, ці на ўзроўні гарызонту, ці у яме, якая будзе мацерыковая. Але тут у нас прадстаўлена, ну, косткі нават імітаваць не вельмі хочацца, тут прадстаўлена больш крэмацыя, таму што крэмацыя сустракаецца, як бачым, нават не ў сярэдзіне курганнага могільніка, а у баку. Но во время археологических раскопок находятся, ну, скажем так, побочные элементы, можно их так назвать, ну вот какие-то артефакты, может быть, какие-то орудия труда. На Шуміліншчыне прадстаўлены розныя перыяды. У нас ёсць і пасяленне вікінгаў, Кардон, якая ўвогуле гэта пасяленне, якое стала сапраўднай сенсацыяй некалькі гадоў таму і, ў прынцыпе, перспектыўны аб'ект для даследавання. Але дзеля таго, каб зразумець, наколькі ў адным месцы могуць быць сканцэнтраваны розныя артэфакты, я проста прапаную з'ездзіць у цікавае месца, дзе будуць і курганы, дзе будзе і каменны век, і дзе будзе ў тым ліку рэшткі замка перыяду Лівонскай вайны. Вось і сустрэліся мы ў музеі, напэўна, з самым знакамітым чалавекам Шумілінскага раёна. Гэта Сяргей Дзягілеў, які і знайшоў гэтыя косткі. Але, Сяргей, вось тут такая недарэчнасць. На стэндах мы бачым, што напісана што знайшоў іх Владимир Дягілеў. А вы не Владимир, вы Сергей. Ну, была в 91 году это все случилось. И играли, гуляли по берегу реки Двины. Это сколько вам лет было тогда? 14 лет мне там было. И отец нашел как бы две подошвы. Выступала с воды, с камней. Ну, как бы, и пошли мы домой тогда. Стемнело уже. На утро проснулся, взял лопату и пошел копать. Я эти камни откопал. Напэўна, всю ноч не спалося. Всю ночь не спалось, думали, кто там это, животное какое, человек или что такое. Ну вот, на утро проснулся, пошел копать. Потом брата двоюродного позвал, еще тоже вместе раскопали. Было очень тяжело вынести малому у меня, ну, там река, обрыв большой, и поднять, она тяжелая кость это. Копал долго, в 91 году челюсть откопал, потом лопатку в 93 году, и те вон кости тоже. А, то есть, подождите, вы еще несколько лет копали и откапывали? Да, ну, в Это же не коровка маленькая, нормальный мамонт. В 92 году была вода большая, не подойти, а вот в 93-м вода поменьшила, пошел опять копать, как бы. Ну вот так вот и становятся краеведами по неволе. Ну правда, это очень интересная история. Я даже в некоторой степени вам завидую, что у вас было такое необычно интересное детство. Это, наверное, сродни того, чтобы найти клад. Мгм. Класс. Дарога на курганы і замчышча пралягае праз вёску Сіроціна. Сіроціна мае даўнюю гісторыю. Цяжка дакладна даведацца пра першую згадку. Але дакладна вядома, што ў сярэдзіне 18 стагоддзя Сіроціна атрымала магдэбургскае права і герб роду Гарабніцкіх, які стаў гербам Шумілінскага раёна. Долго мы ехали-ехали, наконец приехали, да, Денис? Ну, мы зараз знаходзімся ля вёскі Красамай на поўначы Шумілінскага раёна, дзе такі даволі маляўнічы і вялікі курганны магільнік знаходзіцца. І вось мы зараз стаім на адным з самых вялікіх курганаў, а іх тут звыш 40. Гэта старажытныя пахаванні, якія дзесьці 9-11 стагоддзя, таму больш 1000 год старажытныя жыхары шумілінскай зямлі вось тут пахаваны. А внутри он выглядит так, как мы видели в музее. Ну, прыкладна так і выглядае па сутнасці. Калі раскопваць, ён бы і капаўся так, але частка з курганоў пашкоджана скарбашукальніцкімі ямамі, таму не заўсёды роўныя насыпы. Вось мы стаім, мы бачым адразу, што тут калісьці, ну, праўда, вельмі даўно капалася, але насып пашкоджаная. Хаця, хутчэй за ўсё, само пахаванне да яго наўрад ці дайшлі, і такія курганы вельмі доўга трэба раскопваць. Ну и здесь же рядом с нами Оболь делает такую Ну, побач петлю. знаходзіцца зараз старажытнае замчышча, месца замка Івана Грознага перыяду Лівонскай вайны. Давайте падыдзем. А мы да туды яго. можам дайсці? Мы туды зойдзем. Вось туды ці ўсё ж такі трэба Надо Спочатку спуститься вниз, а как-то. вниз, а А потым вверх как-то зноў легче вверх. шлось. Так, вот сейчас очень опасный момент такой, я хочу сказать. Так. Там за мной, да, идешь? Ну, я легенький, Вань, не бойся. Дзяніс, ты прывёў нас у такое месца, па ўсім відаць, што тут зараз амаль не бывае чалавек, але ж раней віравала жыццё. Ну, ёсць такое адчуванне. Тут не проста віравала жыццё. Ну, па-першае, мы стаім зараз, я б сказаў, на обале, таму што раней тут працякала рака. Але зараз гэта невялічкі перашэек, які зроблены дзеля таго, каб можна было ўвайсці ў былую крэпасць Казьян. Таму што калі будавалі крэпасць, узялі спецыяльнае месца, дабралі такое найбольш падыходзячае, дзе рака робіць вялікую пятлю, перакапалі, і па сутнасці вось гэтая старарэчча ўтварылася, гэта стала штучнай, не штучнай, на прыроднай перашкоды дзеля таго, каб замак нельга было штурмаваць. Гэта не бабры. Гэта не бабры, Хотя гэта они здесь людзі. есть. Людзі ўвогуле тут з'явіліся ў старажытнасці, крыху вышэй паобаль упадае ў раку яшчэ больш меншая рэчка Свіна. На гэтым месцы фіксуецца старажытная стаянка яшчэ перыяду каменнага века. І там знаходзілі адпаведныя археалагічныя артэфакты, што дае магчымасць сцвярджаць пра даволі ранняе засяленне гэтых месц. Ну а непасрэдна гэта крэпасць якраз утворана ў перыяд Лівонскай вайны, гэта была крэпасць Івана Грознага, таму што ён на Полаччыне актыўна будаваў крэпасці, і ўвогуле яны збіраліся з ужо падрыхтаваных срубаў. То есть, говоря современным языком, сюда уже привозили готовые продукты, тут как конструктор просто собирали. Іх сплаўлялі па рацэ, адпаведна, тут уже збіралі. Плавучыя домікі. Але крэпасць праіснавала ў перыяд непасрэдна ваеннага канфлікту, і падчас яго завяршэння яна была ліквідавана. Таму, у прынцыпе, гэта даволі старажытнае месца, звязана з ваеннай гісторыяй. Пра гэта сведчаць рэшткі валоў, якія крыху захаваліся тут, але, як мы бачым, гэта крэпасць не збераглася. Вот, кстати, на картах отмечено замчище Казьянского замка, поэтому сюда можно, впрочем, без особых усилий добраться, но ведите себя хорошо. Оказались в деревне Тропино, и здесь, к нашему, наверное, удивлению, находится такой довольно величественный мемориал, который напоминает нам о событиях Великой Отечественной войны. Светлана, расскажите немного об истории его появления здесь. Надо отметить, что на сегодняшний день на территории Шумилинского района находится 63 воинских захоронения времен Великой Отечественной войны. И действительно, Тропинский мемориал, он наиболее масштабный такой по своей значимости, потому что на его территории захоронено более 2000 воинов-освободителей, которые в июне 1944 года освобождали наш район. Вообще надо отметить, что возник он в 1960 году, когда из близлежащих деревень были захоронены останки воинов-освободителей. А в 1976 году на месте братской могилы установили мемориальный комплекс. Автором его выступил архитектор Виктор Ягодницкий. И на сегодняшний день это место памяти, куда съезжаются и родственники тех, кто захоронен на этом мемориале. Тут проходят митинги памятные. Но подчас войны якая армия тут непосредственно вызволяла Шумилинщину? Непосредственно освобождали наш район две армии. Это 43-я армия и 6-я гвардейская. Вот на том месте, где мы находимся, на мемориальном комплексе Тропина, захоронены воины различных подразделений 43-й армии, которая освобождала наш район в июне 1944 года. И надо отметить, что на территории Шумилинского района захоронены 13 героев Советского Союза, которые получили это высокое звание за освобождение нашего района. И 4 непосредственно покоятся на мемориальном комплексе в деревне Тропино. Ну вот мы ехали по этой дороге, и на самом деле мемориальных мест здесь гораздо больше. Поэтому для тех, для кого это важно, можно приехать сюда и посетить их все. Маі галоўнае слова «победа». А ў нас ёсць цэлы населены пункт, які з'явіўся яшчэ да падзей Вялікай Айчыннай вайны. Насамрэч, на месцы цяперашняй Пабеды спрадвеку было сяло Лоўжа, і з'яўлялася яно цэнтрам аднайменнай воласці. У яе ўваходзілі Сіроціна і Шуміліна. У канцы 18 стагоддзя гэта быў буйны населены пункт. Ва ўсходняй частцы вёскі размешчана Свята-Успенская царква. Гэты праваслаўны храм быў пабудаваны з цэглы на пачатку 20 стагоддзя. У 1959 годзе ён быў зачынены і выкарыстоўваўся як склад. Адраджэнне храма пачалося ў 1989 годзе, пазней адкрылі нядзельную школу. Ну што, напэўна, гэта самае папулярнае інстаграмнае месца ў Шумілінскім раёне, і мы сюды дабраліся. Я столькі Теперь ўжо мы в тренде. Так, я столькі гадоў марыў сюды даехаць, але нешта ўсё ніяк. Но я не знаю, конечно, может быть, потому что много всего повидал, но, честно говоря, я ожидал, что камень будет еще больше. Хотя забраться сюда не так-то просто. Увогуле аб'ект вельмі цікавы. Па-першае, мы знаходзімся на самым вялікім эратычным камяні. Эратычныя камяні, назва эратыкус ад слова вандруючыя камяні. Гэта ўжо пераклад з латыні, таму у нас усе валуны эратычныя ў сувязі з тым, што іх прынёс сюды ледавік. А гэта канкрэтна таксама абломак скандынаўскіх гор, скандынаўскіх скал. Больш таго, гэта камень пароды рапаківі, гэта гнілы камень. Мы бачым, што ён не самы Дарэчы, моцны. дарэчы, па-фінску Он з якраз гнільцой, і што ли, да? ківі гэта камень. Ну вось і перакладаецца як гнілы камень, таму што ён крашыцца, ён Камень і камень. не самая магутная скала, але гэта наш самы Такі вялікі стары, валун. гнілы, эратычны камень. И ты сидишь на вершине. Гнілы, але эратычны пры гэтым. Слушайте, даже сложно представить, что когда-то лед сумел это сюда дотолкать. Ну што, я думаю, што мы павінны таксама тут зрабіць фотаздымкі, ну як, калі Селфі ўжо хватит? ўскараскаліся. Галоўнае, мы Селфі? спусціцца А што павінны. селфі? А хто даведаецца, які тут памер? Ну, А селфі. мы-то знаем. Селфі на фоне хмызняку. Давай сюда смотри. Ну, давай. Прызнаюся, што падчас нашых вандровак вельмі люблю сустракацца з майстрамі, рамеснікамі. І сёння мы ў гасцях у кіраўніка народнай студыі «Спадчына» Вольгі Загвоздавай. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Добрый. Расскажите, чему вы нас научите? Сегодня я хочу показать очень уникальную технологию. Это набойка, но набойка необычная. Эту технологию передали нам старые женщины, рассказали, как после войны в очень короткое время украшали свой дом. Была марля, был зубной порошок и молоко. Всего лишь. Краска состояла из зубного порошка, разведенного в молоке. Как вы знаете, молоко — это казеин, клей, все это. Принцип состоял в том, что марлю накрахмаливали, разутюживали. Вот мы сейчас это видим. Это уже заготовочка занавески. Брали картошку и штампы делали из картошки, из свеклы. А да? потом можно было еще и съесть эти штампики. Навряд ли. Зубным порошком навряд ли было вкусно. Но дело в том, что эту занавеску можно было переделывать много раз. То есть брали, отштамповывали, вешали. Она висела, пока не загрязнится, потом ее стирали, снова крахмалили и наносили совершенно другой рисунок. То есть не было такого варианта, чтобы узор можно было закрепить навсегда? Нет. Нет, в том-то была и прелесть, что Мне это кажется, каждый нам раз с тобой новое. очень повезло, потому что если сейчас все, как всегда, пойдет не так, это можно исправить, просто постирав. Конечно. Показывайте. Ольга, спасибо большое за мастер-класс. Мы надеемся, что получилось хотя бы что-то приблизительно похожее на то, что должно было получиться, но мы были послушными учениками. Очень. И в награду я хочу вам пригласить на еще один мастер-класс, и тоже уникальный. Мгм. Давайте гэта схаваем, пакуль ніхто не бачыць, што мы тут натварылі. Пайшлі. Сегодня я вам покажу одно из очень уникальных блюд, которое у нас всегда было. Вот сколько вот мы спрашивали наших бабушек, оно всегда было. Дело в том, что оно печется один раз в год и печется только 22 марта. Ну, если очень вкусно и нравится, и хочется. Пекутся другие. То По этому трэба- рецепту. Я так разумею, што гэта калі гукаем вясну. Жывароначкі праляціце, да? Да. Весну Это красную сороки. прынясіце. День равноденствия весеннего. Сороки, конечно, конечно. На сороки у нас всегда пекли 40 жавороночков. То есть это такие маленькие булочки в виде птичек. Сейчас перед нами уже готовое дрожжевое тесто. Тут Это- хопіць на 40? Хватит, если делать их маленькие. Як пойдзе. Попробуем. Можа, Сначала мы мусіла попробуем. трымацца. Сначала мы попробуем. Значит, мы берем это тесто. Для него нам нужно, естественно, мы сделали его заранее, ему нужно время, оно живое, оно любит руки, да, добрые руки. Вот. Поэтому, да, закасывайте рукава, чтобы не выпачкаться. Значит, мы его сделали на воде, дрожжах, растительном масле, естественно, мука, соль, сахар. Я надеюсь, что вам понравилось и с тестом возиться, и результат вам понравился. Ну, а сейчас я предлагаю угоститься травяным чайком. К Чайком. булочкам к нашим. Так. Чайку к чайкам. Вольга, дзякуй вам вялікі за гасціннасць, за гэтыя майстар-класы. Шчыра прызнаюся, у мяне не вельмі атрымліваецца працаваць з цестам, але сёння я атрымаў сапраўдную асалоду, як і ад усяго Шумілінскага района. Дзякуй. Сейчас будем пробовать, ну и мы, как птицы перелетные, обязательно вернемся в Шумилинский район. Вот что-то мне так подсказывает. Так. Мы будем ждать.